Пахвалёны Езус Христос, вітаю всіх вас, поважаныя браты і сёстры ў Христе. У эфірі телепередача «Радасць Євангелія». З вами я, ксёндз Андрэй Скамарошка, вікары парафіі Узвіжвання Святога Крыжа. Сёння мы перажываем урачыстасць святых апосталаў Пятра і Паўла. Цяпер паслухаем тэкст Евангелія, прызначаны на гэты дзень. Чытанне Святога Евангелія паводле Мацфея. У тыя дні прыйшоў Езус у межы Цэзарэі Філіпавай і пытаўся ў вучняў сваіх, кажучы: «Кім людзі лічаць Сына Чалавечага?» Яны ж сказалі: адны Янам Хрысціцелем, другія ж Ілёю, а іншыя Єремеяй ці адным з прарокаў. І он кажа ім: «А вы кім лічыце мяне?» Сымон Пётр адказаў: «Ты Христос, Сын Бога Жывога». Тады Езус сказаў яму адказ: «Шчаслівы ты, Сымоне, сын Йонавы, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Отец мой, які ў нябёсах. І я кажу табе, што ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой. І брамы пякельна не перамогуць яго. І дам табе ключы валадарства нябеснага. І што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе. А што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе». Гэта слова Пана. Міланы Хрысце Пану, дарагія браты і сёстры, урачыстасць святых апосталаў Пятра і Паўла. Два чалавека. Такія розныя, але так з'яднаныя. Два волаты веры, два слупы касцёла. Два розныя жыццёвыя шляхі, але адзін і Пан. Езус Христос, які іх паклікаў, перамяніў і зрабіў апосталамі сваёй любові. Пётр, якое імя азначае скала, просты рыбак з Галілеі, чалавек гарачага сэрца. Хацеў як лепей, але часта дзейнічаў імпульсіўна. Ён любіў Езуса, але адрокся, на жаль, ад яго. Ён даў вялікае абяцанне: «Хоць бы ўсе ад мяне адракліся, ад цябе адракліся я ніколі». А потым, каля вогнішча, тройчы сказаў: «Я не ведаю яго». І паглядзіце, Езус не адкідае Пятра. Ён не сказаў святому Пятру: «Ты мяне падвёў, я выберу іншага». Езус яго знайшоў. Ён тройчы запытаўся: «Ці любіш ты мяне?» І менавіта тады, у гэтай шчырай размове на беразе возера, нарадзіўся новы Пётр. Не той, які толькі шмат гаварыў, але той, які будзе верны да канца, аж до насмерці. І гісторыя гэтага чалавека – гэта гісторыя насамрэч кожнага з нас. Бо колькі разоў мы былі падобны да святога Пятра. Абяцалі, што больш не будзем грашыць, што будзем вернымі, а потым прыйшоў грэх, слабасць, баязлівасць. Але Христос нас не адкідае. Ён чакае нашае: «Пане, ты ўсё ведаеш. Ты ведаеш, што я цябе люблю». Ён не чакае дасканаласці, ён чакае любові, якая ўстае пасля падзення. Другі апостал – святы Павел. Чалавек, якое імя азначае «малы, скромны». Але як паглядзім на яго жыццёрыс, заўважым, што ён вельмі шмат зрабіў для касцёла. 1/3 Новага Завета гэта было напісана ім. Ён прывёў да касцёла язычнікаў. Іх гісторыя зусім іншая. Вучоны, фарысей, знаўца Пісання, гарачы пераследнік хрысціянаў. Яго рукі былі апэцканы ў крыві. Калі каменаваў Сцяпана, Павел назіраў. Але Езус яго скінуў літаральна пад Дамаскам, асляпіў яго вочы, каб атрыць яго сэрца. І з пераследніка зрабіў абвяшчальніка Евангелія. Павел стаў выбраным сасудам, каб несці добрую навіну язычніцкім народам. І зноў, гэта гісторыя, якая можа стаць нашай гісторыяй. Можа, нехта з нас жыў так, быццам Бога няма. Можа, нехта сароміўся яго, змагаўся з касцёлам, насмейваўся з веры іншых людзей. Але Бог не здаецца. Калі Павел такі зацяты і ганарлівы мог навярнуцца, дык ці ёсць нехта, каго Бог не можа змяніць?
Нават калі мінулае нас асуджае, і вось тут хачу падкрэсліць, дарагія браты і сёстры, калі я не магу згадзіцца за сваім мінулым, Бог заўсёды дае табе будучыню. У Бога ніколі не бывае занадта позна. Кожны мае шанс на навяртанне. Але што гэтых апосталаў аб'ядноўвае? Пётр і Павел розныя, але з'яднаныя ў Хрысце. І абодва далі за яго сваё жыццё. Пётр укрыжаваны галавой уніз, Павел абезглаўлены мячом. Яны пакінулі ўсё, каб абвяшчаць Езуса. І Касцёл невыпадкова ўспамінае іх разам. Бо гэта паказвае, што святасць не мае аднаго аблічча. Не трэба быць такім, як святы Францішак, святая сястра Фаўсціна ці святы Ян Павел II. Ты павінен быць святым па-свайму. Як Пётр, як Павел, са сваёй гісторыяй, характарам, талентамі, але з адкрытым сэрцам на Бога. Браты і сёстры, ці усведамляем мы, што менавіта на іх веры, іх ахвяры, іх сведчанні мы сёння тут знаходзімся. Наша вера мае свае карані і ў іх краві. Іх так, сказанае Хрысту, зрабіла магчымае тое, што Евангелие дайшло аж сюды, да нашага пакалення. Паглядзім таксама на наша сённяшняе Евангелие. Езус сказаў сваім вучням, за каго людзі мяне лічаць. Гэта пытанне сённяшняга Евангелія, якое гучыць таксама і да нас. Езус не пытае сваіх вучняў, не пытае таксама нас, што кажуць пра мяне ў тэлебачанні, ці што людзі думаюць пра Касцёл, але задае канкрэтнае пытанне сёння табе. Ты, хто я для цябе? Бо калі Езус для мяне толькі традыцыя, постаць з абраза, можа, часамі я трактую Бога як магію, памалюся, і Бог павінен здзейнічаць гэты цуд, то я яшчэ яго не пазнаў. Але калі Езус для мяне збаўца, сябар, той, хто мяне любіць, не глядзячы ні на што, гэта значыць, што я ўжо ступаю на дарогу Пятра і Паўла. Не трэба адразу мяняць увесь свет. Пачні з малага, з прабачэння, з малітвы, з адважнага вызнавання веры на працы, у сям'і ці ў інтэрнэце. Не будзь хрысціянінам інкогніта. Свет сёння патрабуе вучняў, якія маюць адвагу жыць Евангеліем. Сёння Касцёл усё яшчэ мае патрэбу ў Пятрах, якія хоць і слабыя, будуць навяртаць і весці іншых да Езуса. Ён мае патрэбу таксама і ў Паўлах, якія будуць абвяшчаць Хрыста там, дзе здаецца, што вера ўжо памерла. Можа, нехта з вас стане такім Пятром для сваёй сям'і, ці такім Паўлам у сваёй працы. Няхай ніхто не кажа, гэта не для мяне, я занадта слабы. Бог менавіта такіх выбірае, каб паказаць сваю моц. І яшчэ адно. Не забывайма, што гэтыя два святыя скончылі сваё жыццё ў Рыме, у сэрцы імперыі, якая хацела знішчыць хрысціянства. І што здарылася? Імперыя развалілася, хрысціянства трывае да сённяшняга дня. Бо Бог мацнейшы, Бог перамагае, Ён пабудаваў Касцёл на скале, і брамы пякельныя яго не перамагаюць. Дарагія браты і сёстры, няхай сённяшняя ўрачыстасць абудзіць у нас гонар за тое, што мы частка Касцёла. Няхай распаліць сэрца тых, хто страціў надзею. Няхай будзець тых, хто спіць. Пётр і Павел – гэта не помнікі, не толькі постаці з ікон. Гэта людзі з плоці і крыві, якія далі сябе захапіць Хрысту. Няхай іх малітва нас падтрымлівае. Няхай іх прыклад нас вядзе, а мы тут, у 21 стагоддзі, у нашых сем'ях, парафіях, на вуліцах, інтэрнэце, будзем заўсёды новымі Пятрамі і Паўламі. Амен.